Рада вас приветствовать в новом году. Соответственно, начинаем с планов Объединенной гражданской партии на 2017 год. Сегодня в пресс-конференции принимают участие лидер Объединенной гражданской партии Анатолий Лебедько и почетный председатель Объединенной гражданской партии Станислав Антонович Богданкевич. Анатолий, прошу вас. Добры, я хацеў бы пачаць з віншаванняў чытачоў, гледачоў, слухачоў незалежных, недзяржаўных мас-медыа. І, натуральна, павіншаваць тыя рэдакцыі, якія вы прадстаўляеце, таму што пакуль ёсць незалежная прэса, застаецца канал альтэрнатыўнай інфармацыі. І гэта вялікі здабытак, які сёння яшчэ маюць беларусы. Аб'яднаная грамадзянская партыя мае традыцыю на пачатку года праводзіць прэсавыя канферэнцыі, якія прысвечаны нашым планам. Мы заўсёды дэкларавалі, што мы транспарэнтныя, адкрытыя, мы гатовы дзяліцца планамі і разглядаем журналістаў як грамадскіх кантралёраў нашай дзейнасці. Напрыканцы 2016 года мы выпрацавалі стратэгічны план на 4 гады. І план на 2017 год з'яўляецца часткай гэтага стратэгічнага плана. Яго адметнасць у чым? Калі гаварыць адным сказам, то ў гэтым плане мы больш часу, высілкаў і намаганняў будзем прысвячаць пошуку адказаў на пытанне, што рабіць, а не хто вінаваты. У гэтым наша адметнасць, і я думаю, гэта пэўнае адрозненне ад іншых апазіцыйных структураў. Гэта нам дазваляе наш досвед, наш пакет напрацовак, які мы маем, і наяўнасць такіх экспертаў, як Станіслав Антонавіч, які ў 80 гадоў, бачыце, калі многія яшчэ беларусы святкуюць, ён на працоўным месцы. Сярод задач, іх каля десятка, я б выдзеліў бы тры прыярытэтныя. Бяспека Беларусі і яе грамадзянаў. Вот у сучасны час гэта становіцца надзвычай актуальным, і Беларусь тут не выключэнне. Мы гатовы заяўляць, што мы будзем падтрымліваць высілкі, намаганняў усіх, хто будзе прадпрымаць дзеянні, скіраваны на ўмацаванне незалежнасці Беларусі. Это азначае не толькі прыхільнікі пераменаў, але і ўлада. І разам з тым мы канстатуем, ёсць адрозненні. Калі мы на суверэнітэт глядзім як на каштоўнасць, улада, на вялікі жаль, застаецца ў старых лекалах. Для іх гэта інструмент утрымання ўлады. Мы тут выдзяляем як мінімум тры крокі, якія можна было зрабіць. Па-першае, і гэта акцэнт на палітыка-прававыя аспекты. Мы лічым, што Міністэрства замежных спраў у 2017 годзе мусіць вярнуцца да Будапешцкага мемарандуму. Нам патрэбна напоўніць гэты дакумент рэальным зместам. Не дэкларацыяй, а менавіта прапісанымі гарантыямі бяспекі для Беларусі. Это вельмі важна, гэта вельмі актуальна. Мы таксама лічым, што патрэбна прыняць захады да рэалізацыі на практыцы прынцыпа нейтралітэта, які заложаны ў беларускай канстытуцыі. І ёсць яшчэ адзін пункт, які ў нас яшчэ застаецца такім дыскусійным, але тым не менш мы яго таксама агучваем, што, ну, ёсць такая заклапочанасць, все равно у нас сілавыя структуры атрымліваюць вялікія грошы. Мы лічым, што вот той бюджэт, які выдзелены на сілавыя структуры, у сённяшніх умовах яго б як мінімум патрэбна было пераразмеркаваць у бок усё ж такі беларускай арміі, якая мусіць вырашаць пытанне бяспекі, а не там КДБ, МУС, якія выконваюць функцыі жандармскія. Вот гэта трэба было б зрабіць. І тут мы гаворым, што мы гатовы прапанаваць зрабіць свае прапановы па рэфармаванню арміі, таму што на сённяшні дзень яна не адпавядае вот сучасным патрабаванням і прынцыпам. Другі накірунак важнейшы — гэта папулярызацыя і прасоўванне пазітыўнай альтэрнатывы. Новы эканамічны курс, праграма структурных сістэмных рэформаў, мільён новых працоўных месцаў. Это тое, чым мы займаемся апошні час, і гэта з цягам часу набывае яшчэ большую і большую актуальнасць. Я думаю, тут Станіслав Антонавіч зробіць некалькі мазкоў да агульнага партрэта эканамічнай сітуацыі. Ад сябе толькі скажу, што для рэалізацыі вот этого накірунка мы будем выкарыстоўваць максімальна і дэпутацкі мандат Ганны Канапацкай, і іншыя новыя пляцоўкі, прыватнасці, Асамблею народных прадстаўнікоў. Яшчэ адзін істотны, важны прыярытэт — гэта змяненне выбарчага заканадаўства і правапрымяняльнай практыкі. Для нас важна стварэнне шырокай міжнароднай кааліцыі па гэтаму пытанню, якая б уключала усе вядучыя апазіцыйныя партыі і рухі і вядучыя міжнародныя арганізацыі. У залежнасці ад таго, якія мы тут можам мець поспехі, для нас адкрываюцца і нейкія новыя мажлівасці на выбарчую кампанію. Калі нам удасца ўвесну змяніць істотна выбарчае заканадаўства, то для нас мясцовая выбарчая кампанія атрымаецца, ну, дастаткова паўнавартаснай палітычнай кампаніяй, і мы ў гэтых варунках маем амбіцыю, ну, весці працу недзе 300 выбарчых акруг. Калі ўсё застанецца без зменаў ці будзе зроблена касметыка, то наша праца, хутчэй за ўсё, яна згорнецца прыкладна да 100 выбарчых акруг. Это азначае, што гэта вельмі істотна. Плюс, на што я хацеў бы звярнуць увагу, для нас змяненне выбарчага заканадаўства — гэта не выключна палітычная задача. Яна наўпрост звязана з вырашэннем другога накірунка, другога па прыярытэта — рэалізацыя праграмы «Мільён новых працоўных месцаў». Да таго часу, пакуль няма свабодных, сумленных выбараў, у людзей няма права выбараў, мы не можам рэалізаваць вот тыя праграмы, якія ў нас ёсць. Таму гэта пытанне рэальнага напаўнення кашалька, лядоўні для звычайных грамадзян Рэспублікі Беларусь. Коротко яшчэ: будуць новыя для нас накірункі і пляцоўкі. Гэта АНП, яно створана, але сістэмная праца пачынаецца толькі зараз. У Аб'яднанай грамадзянскай партыі чатыры камісіі ў Асамблеі народных прадстаўнікоў: па эканамічнай рэформе, што і зразумела, па мясцоваму самакіраванню, па змяненню выбарчага заканадаўства і выбарчай сістэмы і сельская гаспадарка. Вот это чатыры накірункі. У гэтым месяцы мы правядзём паседжанне гэтых камісій і прэзентуем планы дзейнасці кожнай камісіі. Паглядзім, які маецца патэнцыял у гэтых камісій, але спадзяёмся, што будуць і напрацоўкі, якія мы, выкарыстоўваючы дэпутацкі мандат, паспрабуем прасоўваць праз Палату прадстаўнікоў. І другая новая пляцоўка, пра якую мы ўжо коротко гаварылі разам з Ганнай Канапацкай, гэта грамадская тэматычная агульнабеларуская прыёмная Ганны Канапацкай. 15 студзеня адбудзецца першы прыём. Мы планавалі, што гэта будзе на офісе партыі зялёных, таму што першая тэма, якая абрана, гэта экалагічная праблематыка. Это не толькі чыстая экалогія, гэта і ўшчыльненні, якое праблема не толькі для Мінска, гэта чыстая вада, гэта атамная станцыя, гэта брудныя вытворчасці і гэтак далей. Гэта азначае, што кожны месяц будзе прыём па нейкай тэме. І мы вельмі, вельмі просім вас вот звярнуцца да грамадзян, да грамадскіх ініцыятыў, што будзе дзейнічаць такая прыёмная. Яе асноўная задумка — гэта зрабіць такую новую пляцоўку, на якой будуць працаваць і эксперты, і грамадскія ініцыятывы, і звычайныя грамадзяне, і дэпутацкі мандат па пытаннях, якія не тычацца, ну, прабачце, пацёк у вас унітаз. Гэта павінна быць праблема альбо рэгіянальнага гучання, альбо агульнарэспубліканскага. І пасля кожнага прыёма будзе план дзеянняў. Што мы робім? Ствараем рабочую групу і распрацоўваем законопроект. Праводзім грамадскія ці, можа, замахваемся на парламенцкія слуханні. Мы рыхтуем запыты ў нейкія міністэрствы. Нейкі канкрэтны план 3, 4, 5 пунктаў, які мы агучым. Але да гэтага мы хацелі прыцягнуць вот тыя ініцыятывы грамадскія, якія недзе самі па сабе стварыць, ну, нейкую агульную такую сілу, такі моцны такі драйв на нейкую праблему, якую б можна было паспрабаваць вырашыць. Ну і будзе шмат мерапрыемстваў, я тут не буду уже засяроджаць вашу увагу, скажу толькі пра адно. Гэта канферэнцыя, якую мы пакуль называем Нямцоўская канферэнцыя. Мы сёння не разумеем, што ў беларуска-расійскіх адносінах. Гэта праўда. Не можа быць вакуума паміж суседзямі. Мы бачым толькі, што робяць Лукашэнка і што робіць Пуцін. Тое, што робіць Крэмль і Чырвоны дом, нас абсалютна не задавальняе. Ці ёсць у грамадзянскай супольнасці Беларусі і Расіі альтэрнатыўны пункт гледжання? Пытанне бяспекі, пытанне эканомікі, палітычная составляющая. І на весну мы плануем правесці ў Менску вось такую першую нямцоўскую канферэнцыю «Беларуска-расійскія адносіны. Погляд не з кабінета ўлады». Зробім канкрэтную бліжэй да вясны час, дату, але вернемся вот да такіх канферэнцый, на які ў свой час, які мы праводзілі з удзелам Барыса Нямцова, быў попыт, і, я памятаю, і ўсе дыпламаты прыходзілі, і журналісты, і была вялікая цікавасць. Вот зараз, Станіслаў Антонавіч, папрасіў бы вас некалькі штрыхоў да эканамічнай сітуацыі, вот, які мы закончылі, і нейкі прагнозны на 2017 год. Я, во-первых, хотел сказать, что полностью разделяю те направления деятельности партии, которые вот были изложены Анатолием. И добавок, дополнение к этому, хотел бы обратиться к журналистам с предложением популяризировать один международный экономический бестселлер. Это почему, под названием «Почему отдельные страны богатые, а другие бедные». Он издан одним из московских издательств, он не имеется в Беларуси, и там как раз как бы показывает, почему сегодня, скажем, Белоруссия беднее, чем поляки. Почему ПЭР когда-то было по уровню экономического развития было выше Великобритании, а потом упало и так далее. Что все сводится к политической системе в конечном итоге, к участию широких масс людей, как граждан в деятельности страны. И поэтому вот и богатство, и бедность зависит от политической ситуации. И поэтому и наша программа, она как бы касается прежде всего избирательной системы, вовлечения широких масс в управление страной, экономикой, конкуренция, идеологией и так далее, и так далее. Что касается ситуации в экономике, я думаю, вам она известна не менее, чем мне. Она чрезвычайно плохая, эта ситуация. И хоть мне Анатолий сказал, что мы не будем больше искать, кто виноват, а в основном говорить о том, что делать, то все-таки надо сказать, видимо, что такой ситуации, стагнации экономики, рецессии, падения уровня жизни примерно на 20% за последние 2 года, она доведена внутренними причинами. Все эти ссылки на международный кризис, они по существу ничего не стоят, и надо их повторять. Экономика мира развивается где-то в среднем на 3% ежегодно, уже не десятка лет. Плюс идет. Германия 7 последних лет плюсует постоянно. Поляки плюсуют с момента, я бы сказал, своего восстановления независимости. Все время плюс. А ведь наши соседи, они и по уровню жизни в начале свободного развития Белоруссии мы где-то были на уровне Польши. А может, чуть и выше, потому что у нас было создано, что называется, по-старому тяжелая промышленность, машиностроение, станкостроение и так далее. Поэтому модель несменяемость власти, отсутствие политической конкуренции, отсутствие верховенства права, закона и так далее, и так далее. И вот это все и привело к обнищанию людей. У нас за прошлый год есть некоторые плюсы. Один плюс – это сбалансированность государственного бюджета. Доходы и расходы у нас сбалансированы. И даже есть некоторый профицит. То есть собрано налогу больше, чем потрачено, скажем так. Но они потрачены, правда, на погашение внешней задолженности. Но и внешняя задолженность все равно выросла на 12% за этот год. Как будто бы особых кредитов мы не брали. И долги выросли у нас еще. Это снова-таки идет использование внешних ресурсов на потребление. Мы привыкли потреблять, и наш народ истратил 1 800 000 000 долларов на поддержание своего потребления. Он обеднел в своих сбережениях вот на этом огромную сумму. И тем самым у нас достигнуто второй положительный показатель. Я два считаю показатели. Бюджет и стабильный курс валюты. Стабилизация валютного курса. Ну, стабилизация осуществлена в силу стагнации уровня жизни, а не наоборот, в силу развития. Это особенность, скажем, этого года, этой страны. Нет развития. Ну, а для развития я в связи с своим 80-летием, и журналисты многие мне не давали покоя, я им говорил, что удивительно было для меня, когда в 2011 году я был назначен премьер-министром Мясниковича, мы с ним более часа беседовали, я им положил на стол нашу программу, и он не возражал. У нас была беседа как единомышленнику. Но почему тогда нет развития? Почему нет изменения этой модели экономического управления, ручного управления, программы и так далее? Поэтому, я думаю, потому что нет конкуренции политической, нет свободных выборов, нет сменяемость власти, есть перетасовка с одного кресла в другое. А для меня еще как профессионального экономиста и доктора наук, который более 15 лет был членом Совета по защите диссертаций, удивительно, столько у нас есть талантов. А вот Бальцерович у нас нет. Да у нас в любом управлении, в любом отрасли, на крупных компаниях. Я читал диссертации, выкладки, предложения, и они все пошли в архивы под сукно. Потому что таланты у нас самые настоящие есть. И они могли бы создать фундамент белорусской экономики. И поэтому главная задача партии – это все-таки вот работать в этом направлении, в пропаганде своей программы, прежде всего, в попытке и с помощью своего человека в палате представителей Калацкой пытаться расширить понимание необходимости изменения избирательного законодательства, экономических реформ и так далее. Спасибо. Дзякую. Я хацеў бы выкарыстаць сённяшнюю сітуацыю яшчэ для аднаго, каб мы на пачатку хвіліны маўчання ўзгадалі Юрыя Захаранка, якому сёння споўніла 65 гадоў. Літаральна там праз паўгадзіны буду размаўляць з Юліянай Рыгораўнай. Мы дамовіліся, атрымаем яе, павіншуем. І хачу толькі, каб журналісты унеслі такую одну папраўку. Нам Вікіпедыя памыляецца. Таму што яна піша, што дзень народзінаў Юрыя Захаранкі першага, ўсё ж такі 4 студзеня. І вот сёння яму споўнілася 65 гадоў. І прапаную хвілінай маўчання ўзгадаць Юрыя. Дзякую. Для нас Захаранка таксама, як і Віктар Ганчар, застаюцца нашымі лідарамі, якія побач з намі. Чалавек з лідарскім патэнцыялам, вельмі харызматычны, прынцыповы. І гэта тое пытанне, па якому Аб'яднанай грамадзянскай партыі ніколі ні з кім не будзе кампраміса. Наша задача, каб тыя, хто арганізоўваў гэтыя палітычныя забойствы, ўсё ж такі селі на лаву падсудных, і тыя, хто гэта здзяйсняў, і тыя, хто гэта арганізоўваў, і тыя, хто гэта заказваў. А зараз да пытання. Да, вопросы, пожалуйста. Если есть, если остались вопросы, пожалуйста, вопросы. Если вопросов нет.